Праграма святкавання ў 120годдзя Максима Богдановича ў Беларусі шырокая і разнастайная. Але сённяшняе мерапрыемства займае ў ёй асаблівае месца. Тонкую і далікатную лірыку Максима Богдановича у выкананні адзінага на Беларусі тэатра, што працуе ў складанай форме моноспектакля. Зніч сабралася паслухаць спакушоная публіка. Зацікавіўшыся тым, а ці сапраўды лірыка Богдановича сёння вабіць і хвалюе, мы вырашылі гэта высветліць. І, абмінуўшы ў зале месцы з афіцыйна запрошанымі асобамі, запыталі, чаму вы тут у звычайных глядачоў. Это такая яркая звезда, которая очень коротко творила, до 28 лет, да, и вот все, что он оставил, это просто гениально. Во-вторых, атмосфера музея. Тут собираются наверняка тонкие ценители, узкий круг творчества Богдановича. То есть это создает свою определенную ауру. Я ожидаю чего-то сверхъестественного. Все его знаем, с одной стороны, да, никто же еще в Беларуси, вот, нету людей, которые бы там пару слов не напели, да, а с другой стороны мы ничего не знаем о нем. То есть это такой вот действительно наш гений, который достоин того, чтобы мы больше о нем знали. І сапраўды атмасфера нацыянальнага мастацкага музею разам з камернасцю і нават інтымнасцю спектакля, дзе гутарку з гледачом вялі музыка і паэт, стварала незвычайнае ўражанне. Спасцігнуць Богдановича дапамагала сама абстаноўка. Калі ў ракавіну цёмную жамчужніцы упадзе пясчынка хоць адна, жомчуга патроху робіцца яна. Калі ж у дух мой западзе і заварушыцца там кавалак грубага жыцця, у жомчуг звернецца ім сілай пачуцця. У аснову пастаноўкі тэатра «Зніч» лягло павяданне апокрыф. Апокрыфы – гэта раннія хрысціянскія творы, што не ўвайшлі ў біблейскі канон. Богданович распавядае нам беларускія апакрыфічныя легенды аб тым, як яшчэ зусім нядаўна Христос разам з апосталамі хадзіў па зямлі і выпрабоўваў людзей на міласэрнасць. Калі кажуць, што колыс гэта як зямля, там вот і новая зямля яго, да? І, скажем, купала гэта душа народа. Мне здаецца, што Богданович усё яднае для нас. Гэта як наша неба. У яго ёсць такія словы: «Я хацеў бы спаткацца з вами на вуліцы у ціхую, сінюю ноч і сказаць: бачыце гэтыя ясныя зоркі Геркулеса, да іх ляціць наша сонца і нясецца за сонцам зямля. Хто мы такія? Толькі падарожныя, папутнікі сярод нябёс. Так на што ж на зямлі сваркі і звадкі, боль і горыч, калі ўсе мы ляцім да зор». Падчас святкаванняў 120годдзя Максима Богдановича усё часцей даводзіцца чуць, што паэт – геній беларускай літаратуры, адкрыццё якога ў большасці з нас, напэўна, толькі наперадзе.